Усім прывітанне, з вами Дмітрий Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як мы вам і абяцалі, у нас стомленая, но не пераможаная старшыня выбарчай камісіі па выбарах у Координацыйную раду Алена Прыходько у студыі. Прывітанне, спадарня Алена. Прывітанне, Дміцер, і прывітанне слухачам, гледачам. Але вочы стомленыя. Ну, ёсць, канешне, слухайце, апошнія дні у такім рэжыме нон-стоп адбываюцца. То так, ёсць. Але задаволеная ці не ці вынікам, ці вот як, ой, лепш бы я не увязвалася, толькі вот... Абодва варыянты можна абраць. Можно, то есть якая молодец, але лишь бы не увязвалася. Ну, такое ёсць, канешне. Я думаю, яшчэ потым цягам будуць пэўныя рэфлексіі, але пакуль яшчэ ж праца не скончаная, то рана складаць рукі, трэба зрабіць рэпорты, трэба зацвердзіць потым канчаткова вынікі выбараў, трэба будзе паглядзець на скаргі, калі яны будуць і нейкім чынам рэагаваць. Ну, то бок яшчэ наперадзе ёсць праца. Тым не менш, Алена, давайте, можа быть, трошку пройдземся па усіх этапах ад самага пачатку да дня сённяшняга. Калі пачатак, вот што было складанае, нечаканае, што было таким, вот после чаго можна было сказаць, ну все, вот гэта перакрочылі, далей вот паціху і пойдзем. Як там учора Лібер сказаў, там першы крок самае галоўнае, але вот у вашай сітуацыі, калі халерагу ведае, за што брацца, выбарчая камісія, я тут старшыня, такая вот ярмошана здаровага чалавека, і вот што мне з гэтым рабіць? Некаторыя кажуць, што і акурат не здаровага чалавека, а ярмошана. Самая сапраўдная рэінкарнацыя. Тут хто як ацэньвае. Слухайце, ну розныя этапы былі, і былі такія, што калі мы ўвогуле сабраліся як каманда выбарчай камісіі і пачыналі гэтую працу, то было непаразуменне, што і як. Але ведаеце, я хочу адзначыць і вельмі падзякаваць усім людзям, з якімі я маю гонар, зараз я абсалютна шчыра кажу, маю гонар пасупрацоўнічаць у гэтым праекце. Я маю на ўвазе чальцоў камісіі і людзей, якія былі непублічныя сакратары, якія давалі парады, якія дапамагалі рабіць дакументацыю адпаведным чынам. Гэта для мяне гэта ўсе неверагодныя героі высокай якасці прафесіяналы і проста годныя людзі. Но каманда атрымалася вельмі крутая. І вось у той момант, калі я ўсвядоміла, што каманда агонь, тут у мяне ўжо там пэўныя страхі, ну асабіста такія, ну мае асабістыя страхі яны адпалі, таму што я пабачыла, што з гэтымі людзьмі, ну насамрэч можна зрабіць любую справу і за гэта не будзе сорамна. Я не кажу, што бездакорна і ідэальна, што мы такія там топчык ва ўсім. Не, канешне. І з памылкамі, з усім, але з улікам усяго гэтага я зразумела, што гэта будзе шчыра, што ніхто там не збіраецца там нейкім чынам паўхіляць, паўплываць. І па-другое, гэта будзе зроблена прафесійна з юрыдычнага пункту гледжання і годна. Але ўсё ж таки, што было самым складаным, самым непрыемным вот на гэтым этапе, на гэтым шляху? Самым складаным было тое, што калі ты штосьці робіш упершыню, а ў цябе дакладна не прапісаны алгарытмы твоей працы, ну што называецца правапрымянительная практыка, так? Вось гэта было складана, таму што ты па сутнасці у цябе ёсць палажэнне, яно такое вельмі агульнае і вельмі ну, скажем так, не тое, каб дзіравае, але можна і так там трактаваць, альбо як разумець, альбо як ёсць там пункт палажэння, але як яго прымяніць дакладна вось да гэтай сітуацыі. Вось мы маем такую сітуацыю, як гэты пункт можа адпавядаць. Вось гэта былі, то бок практыка. Практыка была досыць складанай, так. Але давайте пройдемся по, я не ведаю, як тут сказаць, скандалы, траблы, цяжкія сітуацыі, як хочаце назовіце, але па іх, я так разумею, першай была ситуация, ну, она как бы супала по часе, гэта, можно сказать, две, але возьмем по одному кейсу с нерегистрацией целого списа. Там, безумоўно, былі как бы моманты, а расійскі пашпарт, а там, здаецца, неполный спіс, там не 10 неабходных, а 9. Але сам факт вот такого з'яўлення людзей, дзе там хлопцы, але типа там написали себе дзяўчынамі, і ўсе адразу зразумелі, што гэта такая на гендерныя квоты. Типа, а я не вызначыўся со сваім гендерам, і рабіце з гэтым, што хочаце. Вот гэты кейс, наколькі ён быў для вас складаным?
Ну, не складаным, тому што былі фармальныя падставы. Ён бы быў больш складаны, калі фармальных падставаў не было, а мы перайшлі вось менавіта... Яны падрыхтаваліся так, да свайго перформанса. Да. Ну так ёсць, таму што калі мы перайшлі непасрэдна ўжо ў сферу вось гэтага абмеркавання гендераў, хто як вызначаецца, на гэта і быў разлік. Я так думаю, уцягнуць нас вось у гэтые абмеркаванне, вось у гэтую возню, таму што нават у развітых дэмакратыях гэтыя пытанні, скажем так, дакладна не адпрацаваны, так? А у нас увогуле там няма ніякага ні заканадаўства, нічога. Ну, на гэта быў разлік, каб адвабіць увагу. Ну, тут, што называецца, нам пашанцавала. Я не ведаю, як гэта інакш сказаць. Не хацелася бы уцягвацца у такога прафанацыі, але я не думаю, што той бок, які гэта ініцыяваў, перамог бы і паймеў бы той прафіт, які ён імее зараз. Таму што зараз яны, што называецца, кожны застаўся пры сваім, а калі б яны пайшлі далей і пачалі б гэтую тэму педаляваць, я маю на ўвазе гендераў, вызначэння, яшчэ чагосьці, то ім бы прыйшлося вызначацца, па-першае, і нейкім чынам ужо адпавядаць таму, як яны сябе пазіцыянуюць. Я ўсё ж таки думаю, што мэта была прыцягнуць увагу найперш, але не да самого там, у каго ну там гендераў там ці не вызначаны, ці не вызначаны, а да менавіта квот гендерных. Так, яны былі не згодныя, гэта людзі не былі згодныя, яны хацелі сваім такім тэатрам абсурда прадэманстраваць, што вось глядзіце, вам абсурд на абсурд. Ну, таму што яны гендерныя квоты лічаць абсурднымі. Ну, мае месца быць такое меркаванне і іх спробы. Ну, яны зрабілі, што маглі, мы таксама зрабілі, што змаглі. Мне падаецца, атрымалася някепска. Але шчыра прызналася Алена, што дзякуй Богу, што яны как бы ўсе фармальныя не выканалі патрабаванні. Ну так, ну слухайце, нам бы прыйшлося мець справу са складаным кейсам, а ў нас няма ні часу, ні рэсурсаў, каб выстачаць на гэта час і уцягвацца ў гэты такі інфармацыйны бруд, разумеючы, што тут трэба выканаць справу, за якую ты ўзяўся, ну, а не перформансамі займацца. Ну, шоу вельмі добра, калі у цябе ёсць час на шоу, альбо там дадатковы рэсурс, ну, можна, канешне, і шоу, гэта чаму не, гэта прываблівае людзей. Добра, мы да тэмы гендера, як вы разумееце, яшчэ вернемся, таму што ёсць ўсё ж такі і падставы для гэтага, але па часе ўсё ж такі больш будзем ісці. Адначасова з гэтым кейс Коўшык. Наколькі гэта было складана, можа быць праблематычна, непрыемна ўся гэтая сітуацыя, ці как бы... Ну, чыста псіхалагічна гэта было непрыемна, так, таму што, па-першае, мы разумелі, што мы робім непрыемна самой спадарыні Аліне. Ну, гэтая сітуацыя была для ёй непрыемнай, яна як бы не хавала гэтага і аб гэтым заяўляла. Ну, а мы ж, ну, які бы нас там нялюдскімі не лічылі некаторыя, але мы людзі нармальныя, адэкватныя, і нам менш за ўсё хацелася бы там з кімсьці ў канфлікт уступаць, асабліва, калі гэта там кранаецца нейкіх асабістых справаў чалавецкіх, так. Але у гэтым выпадку мы былі ў такой, ведаеце, відэлькі, калі альбо ты ідзеш на саступкі, праяўляеш там нейкую, не тое, каб чалавечнасць, а ну просто ідзеш на саступкі, таму што там чалавек вядомы, таму што цябе папрасілі, там яшчэ штосьці. Выбачайце, што я перабіваю, Лену, але якія саступкі? Ну, ваша ж задача ў дадзеным выпадку верыфікаваць чалавека. Так. Ну вот ёсць Коўшык. Так. Вот яна прыйшла, показала. І ў пашпарце напісана, што яна Коўшык Петчыкоўская. Вось так напісана ў паспарце. І ў іншых пашпартах напісана таксама... Вы глядзячы вот так вот на яе, якая стаіць перад вами і кажа, што я Аліна Коўшык, вы кажаце, не, ты не Коўшык, ты Петчыкоўская. Не, не было сумневаў у тым, што спадарыня Аліна, гэта спадарыня Аліна, і што пашпарт гэта яе. Але было правіла, адпаведна якому мы ўсіх астатнія прозвішчы і імёны людзей уносілі так, як яны напісаны ў пашпарце. І вось ад гэтага менавіта правіла, так, ну, можна сказаць, што адзіно прапісана, мы яго там увялі там для сябе, але гэтыя фармальныя рамкі, якія мы для сябе абазначылі, роўныя для ўсіх.
І таму калі хтосьці ў гэтыя рамкі не патрапляе не па нейкіх там аб'ектыўных, ну я не ведаю, там форс-мажорных абставінах ці яшчэ, таму што ж гэта ж не адзіны кейс. У нас бы была, напрыклад, тая ж самая Марына Зялёная Калініна, якая па пашпарце Калініна, але як Калініну ее ніхто не ведае. Усе ведаюць Марыну Зялёную, выбітную спартсменку. Разумееце? І яна нам падавалася як Марына Зялёная, але па пашпарце яна Калініна. Што нам трэба было напісаць? Калі вы паглядзіце Марына Калініна, ніхто такой жанчыны ніхто не ведае. Усе ведаюць Зялёную, але ў пашпарце яна Калініна. І мы зрабілі так, як, ну, то бок мы напісалі два прозвішча, тое, якое чалавек хоча, каб быць вядомай, таму што на імя ідуць выбаршчыкі, і тое, што ёсць у пашпарце, таму што са спадарняй Аліны не адзіны такі кейс быў. І таксама у нас там быў Ян Іван. Ну, то бок мы да ўсіх паставіліся роўна. У нас дагэтуль яшчэ першымі падаваліся спісы, і там быў чалавек, які быў з адной вельмі выбітным вельмі прозвішчам, але як высветлілася, па дакументах ён быў іншы, але яго так запісалі. Дык гэтага чалавека ўвогуле знялі са спіса. То бок яны палічылі, што мы не будзем там разбірацца, нічога, яны проста знялі чалавека са спіса. Яны, то есть сам лідар спіса. Так, мы даслалі і сказалі, што глядзіце, ну тут у вас запісана так, а ў пашпарце ён іншы, яны там параіліся між сабой, сказалі, слухайце, давайте мы лепш здымем гэтага чалавека, не будзем ствараць прэцэдэнтаў, ты больш прозвішча вельмі такое гучнае. Ну, не будзем рабіць. Гэта і такое яны прынялі рашэнне, мы нават ім не прапаноўвалі так зрабіць. Мы проста указалі на тое, што прозвішча не адпавядае. І вось з улікам усяго гэтага, калі з'явіўся кейс Аліны Коўшык, то мы дзейнічалі на падставе ўжо имеўшыся у нас досведу. І ісці на нейкія саступкі толькі праз тое, што чалавек вядомы вось пад такім прозвішчам. Ну, мы сказалі, ну, калі вы так вядомы, давайте запішам так і так, як ёсць на самой справе. Ну, зразумела. То есть вот нездарма, но ёсць такая сітуацыя у юрыспрудэнцыі, калі, скажем, не ўсё дакладна заканадаўчымі актамі, законамі прапісана, то ёсць такое вот прэцэдэнтнае права ці там правапрымяняльная практыка, і ў адпаведнасці з гэтым ужо калі неяк вось так зрабілі, то по гэтым прыкладзе так і робіцца, хоць такое нарматывы не прапісаныя ў нейкіх у тым ліку. Ну і плюс калі браць ужо такі фармальны падыход, ну вось як напісана, ну такая ёсць асоба, вось так яна завецца. Ну окей. Яшчэ адзін кейс, я, дарэчы, пра яго не ведаў, ён не агучваўся, але яго агучыў Пракоп'еў у адным са сваіх выступаў пра тое, што яны прасілі, каб памяняць месцамі людзей у спісе, і вы не далі на гэтае згоду. Ну, не вы асабіста, а выбарчая камісія. Чаму? Гэта мы агучылі гэта у апошні дзень выбараў, таму што, па-першае, гэта прапанова была дасланая нам 26-го, калі выбары ішлі, каб вы разумелі, то бок людзі ўжо загаласавалі спіс, які быў ускладзены пэўным чынам, і 26-го да нас прыходзіць прапанова, давайте мы людзей перасунем, памяняем месцамі. І што? І вось мы галасуюць жа за спіс, галасуюць за спіс, але ведаеце, што галасуюць за спіс, але ідуць на асоб, якія ў гэтым спісе. І менавіта таму гэтыя асобы ў спісе былі расстаўлены адпаведным чынам ад пачатку. Мы памятаем, ось той же самы Мікалай Калезін выказаўся вельмі шчыра, ён сказаў, што так, я пайшоў, каб прывабіць сваім імём людзей. Нават я не хочу ісці ў каардынацыйную раду, але я прывабліваю. Гэта таксама працуе. Вось з улікам усіх гэтых абставінаў з таго, што, па-першае, спіс зацверджаны, што людзі бачылі спіс у такім выглядзе, і менавіта ў такім выглядзе яны гатовыя за яго галасаваць. Зараз вось гэтае перасоўванне, яно, прынамсі, уводзіць у падман людзей. Па-другое, як гэта патлумачыць, якімі яшчэ аргументацыямі, падставамі, апроч таго, што у нас там нейкія змены адбыліся, шмат у каго адбыліся змены, спісы сыпаліся, людзі выходзілі са спісаў. То бок такіх ужо там форс-мажорных абставінаў ці аргументацый мы не пачулі, таму мы адмовілі. Дарэчы, адразу по ходу за увагу, вот калі браць таго ж самага Мікалая Халезіна, які шчыра сказаў, што ён как бы дапамагае сваім імём гэтаму спісу прывабіць да сябе, да спіса увагу. КР яму не патрэбна, я яго разумею, але ён зараз паводле размеркаваных мандатаў у КР прайшоў. Ён можа яго перадаць, гэты мандат, каму-нибудь іншаму?
наступнаму па спісе? Я не бачыла такого, адпаведна палажэння ў выбарах гэта не прадугледжана. Як гэта будзе рэгулявацца гэтыя зносіны ўжо ўнутры КР новымі чальцамі, новым складам, гэта ўжо іх справа, яны будуць з гэтым мець справу. Мандат ён, наколькі мне вядома, перадаць нікому не можа, і можа будзе просто менш чальцоў, і гэта цалкам натуральны працэс. Я не думаю, што ўсе 80 чалавек, якія зараз патрапілі ў каардынацыйную раду, гэты склад застанецца такім там праз паўгады нават, тым больш праз год. Это ж натуральныя працэсы. Людзі прыходзяць, людзі сыходзяць, людзі пакрыўдзяцца, людзі там, я не ведаю, паміж сабой там паспрачаюцца там ці яшчэ штосьці. Добра, давайте про прэцэдэнтнае права. І створаны быў прэцэдэнт, мне сапраўды падаецца, што ён как бы неадназначны, але рашэнне было прынятае адназначнае выбарчай камісіяй. Сітуацыя з нашай справай Розы Турарбекавай. Сітуацыя, калі две жанчыны з-за знешніх абставінаў, з-за ціску з аднаго боку, з-за пагрозаў, з-за там іншых сітуацыі вымушаныя былі выйсці са спіса. Вымушаныя. То есть не тое, что там, можем, вот мы тут сходили, не понравилось, пошли, вышли. Так вот склалася ситуация. Ці сапраўды трэба было ісці на прынцып і тады казаць, что тады двух мужчын убирайте са спісу, каб вот гэтыя квоты былі все ж таки прытрымліваліся адпаведным лічбам. Все ж таки ситуация сапраўды такая. Усе кандыдаты у дэлегаты потрапілі под крымінальныя справы. Усе. Одна справа, чалавек сам прыняў рашэнне, неважна за якую нагоды, але сысці, ужо маючы на плечах гэтую крымінальную справу. І другая, калі тут табе кажуць, ты ж разумееш, мы тут павінны квоты прытрымлівацца, і поэтому дзякую табе, ты там справу атрымаў, а можа і не одну, але, як там пісаў Пілецкі, давай пока. Прыгожа? Не прыгожа, канешне, але мы ж тут не расцэньвалі прыгожа яно ці не прыгожа. Мы расцэньвалі гэта, выбачайце, фармалісткі. Наколькі гэта, па-першае, роўна да ўсіх выбарчых суб'ектаў такое рашэнне, так, альбо такое стаўленне. І па-другое, мы павінны выконваць тое, што напісана ў палажэнні. У палажэнні дакладна напісана пра 40% квотаў. Тым больш, што ў гэтым кейсе са спісам наша справа мы запытвалі, па-першае, тым, што спіс праблемны стала вядома не учора і не там 3-го дня. Аб тым, што спіс праблемны і пад пытаннем у іх людзей было вядома некалькі тыдняў таму. Яны кансультаваліся з намі, і мы ім дакладна сказалі, што праблемы з гендерам, у вас будуць праблемы з гендернымі квотамі, яны ёсць. То бок у іх быў час падрыхтавацца прынамсі юрыдычна да гэтага. Прынамсі прадаставіць нам нейкія аргументы, не тыя, што былі, таму што калі мы ў іх запрасілі, калі ласка, дайце нам аргументацыю якую, чаму мы павінны пайсці вам на саступкі, што якія у вас ёсць такія звыш абставіны, якіх няма ў іншых, напрыклад, і якія, калі мы прымем адпаведна рашэнне ў ваш бок, нам не прыляціць ад іншых выбарчых суб'ектаў, якія нам скажуць, чагось вы ім саступілі, так давайте і нам саступім. Разумееце, возьмем прыклад блока «Воля», у якім сашлі 3 чалавекі, менавіта дакладна праз тыя ж самыя абставіны, што і гэтыя 3 жанчыны. У выпадку з блокам «Воля» гэта былі 3 мужчыны і лідар спісу. Нагадаю, у іх сышоў лідар спісу. І гэта было моўчкі, і спадарня Турарбекава, і ніхто іншы іх не бараніў. І не спытваўся, чаму мы так атрымалася, і хто прыняў такое рашэнне. Людзі моўчкі сашлі, спіс таксама паменшыўся, і яны пазбавіліся лідара. Тым не менш, гэта ўсё адбылося натуральна, і усім было ок. Калі тая ж самая абставіны крануліся іх, мілітарны спіс, і там не было такіх патрабаванняў па квотах. Так, там не было патрабавання па квотаў, але калі мы кажам пра ціск і знешнія абставіны, яны сышлі там менавіта праз гэты ціск і абставіны. Гэта тая апеляцыя, да якой да нас звярталіся прадстаўнікі нашай справы і казалі, што глядзіце, у нас форс-мажор. Мы ім казалі, у вас не форс-мажор і у вас не прэцэдэнт, таму што да вас ужо такі ж самы форс-мажор быў у іншых. Не бяручы за ўвагу тыя крымінальныя справы, якія дакладна ёсць у
усіх, апісваюць хаты, на людзей ціснуць дзецьмі. Да нас ад іншых выбарчых суб'ектаў гэтыя звесткі таксама паступалі, разумееце? То бок мы не маглі іх паставіць на нейкі іншы п'едэстал, таму што яны пакутваюць больш за іншыя. Выбачайце, можа, я зараз неяк так цынічна выражаюсь, але тым не менш гэта так. Усе былі ў роўных умовах ціску. Аргументаў іншых мы не пачулі, таму што там увогуле пачалі апошнія аргументы, якія яны да нас дасылалі. А давайте вы да нас разглядзіце, як можа паставіцеся да нас як да парамілітарных і прыменіце да нас 20% квоту з улікам таго, што іх ужо увогуле нікога парламентарнага. Ну, то бок мы не пабачылі аргументаў і тады мы сказалі, ну, калі так, то ну, так. Добра, я думаю, што гэта будзе ўсё ж такі увага да роздумаў. Дарэчы, а як вы самі, асабіста, як чалавек, як грамадзянінка ставіцеся да гендерных квот? Я, калі у Координацыйнай радзе яны абмяркоўваліся, я была за гендерныя квоты. А вось зараз... І чальцы спіса наша справа таксама. Я ведаю, я задаваў гэта пытанне Розы Турарбекавай, калі пасля вот прыняцця рашэння мы рабілі адмысловы такі эфір з ёй і Азаровым. Мне просто цікава по выніку вот ўсёй гэтай вот пра што мы прайшлі, тому что я вам скажу, што по выніку можна прыгожа гаварыць про тое, што калі у вас няма парытэта мужчыны жанчыны ў спісе спікераў на сённяшнія эфіры, адмяняйце эфіры. І так сказать, вот мы молодцы. Слухайте, а калі да гэта дойдзе і ты думаешь, так што вот якія вы вынікі зрабілі? Я зрабіла вынікі. Першае, што трэба пралічваць тое, што ты робіш, і несці адказнасць за гэта. У любым выпадку, калі ты ўжо прыняў такое рашэнне, ну і сутыкнуўся з яго наступствамі, ты павінен гэта прыняць як факт, прыняць, а не ухіляцца ад гэтага. Гэта першае. Па-другое, зараз па выніку мы маем, што дакладна вось пры цяперашнім складзе Координацыйнай рады 40% там жанчын. Гэта ёсць. Гэта так ёсць. Я не магу казаць, гэта дрэнна ці кепска. А для мяне гэта добра, таму што я за тое, каб жанчыны як мага больш мелі прадстаўніцтва ў палітыкі, ў актывізме, дзе заўгодна. Я цалкам за гэта. І калі нават праз гэтыя квоты гэта адбылося, так, то бок гэтыя жанчыны узняліся, можа, яны не хацелі. Калі гэта нейкім чынам іх натхніла альбо прапушыла, ну і добра. Паглядзім, як яны спрацуюць, гэтыя гендерныя квоты. Але па факце, ну, спрацавала так, што 40% зараз жанчыны. Добра. Давайте да гэта кейса яшчэ аднаго, які мы ўзгадывалі. І пакуль я зараз пытаюся Алену Прыходзьку, просто чалавека, просто вот выбаршчыка. Кейс Азарова. Вот вы, як выбаршчык, просто чалавек, грамадзянка, успрымаеце, вот як вы апісалі мне вашу рэакцыю на гэтую сітуацыю? Я вам раскажу. Я як грамадзянка увечары, калі гэтая рассылка пачалася, я аб ёй даведалася з Беларусі. То бок чалавек з Беларусі даслаў мне скриншот з пытаннямі што гэта такое, што адбываецца, калі ласка, вы там здурнелі зусім. І потым пачаліся такія падобныя паведамленні, ніводнага станоўчага не было, ад беларусаў, з Беларусю, ад усюль, ну, то бок людзі былі ў шоку. І я таксама была ў шоку, таму што для мяне, ну, я дагэтуль не магу для сябе, як чалавек, патлумачыць гэты ўчынак. Просто не магу. Ну, мне не зразумела, як так можна было зрабіць. Ну, просто... Добра, але я глядзеў пасяджэнне выбарчай камісіі з гэтай нагоды і судзячы па настроях, аргументах, не ўсе былі вот так вот катэгарычна настроеныя, то есть вот это дастаткова складаны кейс атрымаўся. Вельмі складаны, так. І нават і рашэнне прымалася, там па сутнасці 3/3 было, і ўсе калегі, якія ведаеце, што у нас не было паміж чальцамі камісіі нязгоды ў тым, што гэта рэзанансная справа і што гэта неправільны ўчынак. Вось пра гэта у нас спрэчак не было. Ні ў кога не было. Але наступствы гэтага ўчынка і нашыя дзеянні ў дачыненні гэтага выбарчага спісу, вось тут у нас у гэтай зоне у нас палягалі спрэчкі, і як вы заўважылі трапна, так, людзі выказвалі розныя меркаванні, і было меркаванне, што ўвогуле мы просто даруем гэта і дадзім гэтаму спісу прыняць удзел і дадзім гэта на меркаванне беларусаў. Калі беларусы прагаласуюць і скажуць, што ім ок,
пры такім раскладзе. Ну а што мы можам зрабіць? Былі меркаванні, калі там трэба пакараць непасрэдна ініцыятара гэтага ўчынку і пакінуць іншых чальцоў, якія можа не спрычыніліся да гэтага. Ну то бок розныя былі меркаванні, так. Але Азараў казаў і вам тады падчас пасяджэння і потым на наступны дзень у нас у эфіры, што яны мне так і не паказалі адпаведныя пункты розных там, я не ведаю, там устава, там статута, яшчэ што-небудзь, каб можна было сказаць, вот ён парушыў. Паказалі такі? Ну яго не пераканалі. Не пераканалі адно і паказалі это іншае. Мы паказалі і падчас пасяджэння, і потым у рашэнні, якое ён абскаржваў, і потым у дадатковым рашэнні на ўжо ягоную скаргу мы тлумачылі сваю пазіцыю і непасрэдна спасылаліся на тыя пункты мемарандума, які кожны з чальцоў спісаў пагадзіўся выконваць, і на пункт непасрэдна не на пункт, а на прэамбулу палажэння аб выбарах, дзе бяспека беларусаў з'яўляецца прыярытэтам. Вось гэта было першае і галоўнае парушэнне яго, апроч парушэння бяспекі былі яшчэ парушаны этычныя камунікацыйныя нормы. Гэта вось 3 гэтых чынніка, якія мы, скажем так, прад'явілі ў якасці парушэнняў. Іншая справа, што ён гэта не акцэптуе і не пагаджаецца з гэтым. Ён не лічыць, што ён нешта парушыў. Гэта чалавек лічыць, што ён усё зрабіў правільна. Мае права так меркаваць, мае права адстойваць свой учынак і сваё меркаванне. Мы палічылі, што ўсё ж такі бяспека грамадзян Беларусі была парушана, этычныя і камунікацыйныя нормы ў тым ліку. Ну вось мы умоўна такія скандальныя ці трабл-кейсы з вами абмеркавалі з тых, што былі, што выйшлі на паверхні. А можа нешта было такое, пра што мы не ведаем? І да. А раскажыце. Былі такія ўнутраныя камунікацыі, яны больш такія кранаюцца там, напрыклад, камунікацыі з боку некаторых чальцоў выбарчых спісаў, там прынамсі ў мой бок, там калі табе ў асобку там нешта пішуць, так, альбо там паводзіць сабе дэманстратыўна, негатыўна, там дзесьці пры грамадскасці. І былі моманты, вось, напрыклад, цягам учорашняга дня, калі некаторыя прадстаўнікі выбарчых спісаў пачалі пісаць аб тым, што ой, слухайце, можна галасаваць па ксеракопіях. Агоў! Поехали, давайте. Я написала гэтым людям, что, калі ласка, вы распаўсюджваеце, па-першае, вводзіце ў падман людзей, па-другое, вы заклікаеце па сутнасці парушаць і правілы, і кампанія верыфікатар, яна дзейнічае адпаведна еўрапейскаму заканадаўству, і калі фальсіфікаваныя дакументы, і калі гэты парог фальсіфікаваных дакументаў будзе занадта высокім, то гэтая кампанія можа прад'явіць пытаннічкі. Што адбываецца. Вось так. Такія былі, але гэта так, у публічную прастору не выходзіла. Дзякуй, спадарыня Алена, за вашу працу. Такая выбарчая камісія нам патрэбна, піша Віцент 1300. Дзед Стар піша: усім, хто удзельнічаў у выбарах УКР, дзякуй вялікі, і адпачніце хоць трошки на вакацыях. Яшчэ там былі таксама удзячныя такія каментары, але вот пачаліся галасаванне, і вы бачыце 17 мільёнаў запытаў на 17,5 адразу на прагаласаваць. І думалі, нарэшце усе беларусы аб'ядналіся. Так, конечно, кланироваліся. Так, толькі дзіўныя там беларусы былі з Чылі, з Эквадора, з Балівіі. Раскідала па ўсім свеце. Недарэмна польскі так спявае. Так. Былі такія беларусы, але ведаеце, што нават калі гэтая атака скончылася, і калі там Павел Лібер, бо гэта ўсё на нашыя з Ярославам Бекішам уласныя вочы адбывалася, мы бачылі, як гэта, прынамсі, з боку Паўла было, там яшчэ на тым баку была яго каманда, якая апрацоўвала гэта ўсё. Але калі ўсё гэта скончылася, у нас на выхадзе было яшчэ і 80 галасоў прагаласаваных людзей. То бок нават падчас гэтай DOS-атакі і падчас тэставання, таму што каманда спыніла DOS-атаку, потым яны ўзялі час, каб пратэставаць, яшчэ раз пратэставаць, упэўніцца ў тым, што ўсё працуе добра, і ўжо адбыўся запуск платформы. На той момант у нас ужо нават 80 прагаласаваўшых было, што беларусы прабіліся нават у такой сітуацыі. Праз DOS-атаку прабіліся. Нішто не спыніць, пры жаданні. Не стрымаць. Не стрымае. Але
Спадарня Лена, я разумею, что, конечно, праца выбарчай камісіі у краіне на дзяржаўным на афіцыйным узроўні гэта адно, калі яны у прынцыпе выбарчая камісія, цэнтр выбаркам, умоўна кажучы, все астатнія займаюцца арганізацыяй выбарчага працэса і ўсё мы в іншых умовах, іншая сітуацыя, іншыя магчымасці, але ці не лічыце вы, што сам вось гэты выбарчы працэс, арганізацыя выбараў былі правальныя? Я не назову гэта правальнымі, таму што выбары ўсё ж такі здзейсніліся. Калі б ён быў правальным, то нешта бы моцна пайшло не так, і выбары бы просто не ажыццявіліся. Вось гэта было б цалкам правальным, і нават да такого сцэнара мы рыхтаваліся. Мы для сябе прамаўлялі і абмяркоўвалі розныя магчымыя падзеі, і мы былі гатовы да таго, каб там абвесціць, напрыклад, выбачайце, выбары абвяшчаем не ажыццявіўшымися, так, не здзейсненымі. Такія магчымасці таксама былі. Вось, але выбары ажыццявіліся. Люди проголосовали, люди голосовали натуральна, голосаванне было роўным. Мы можем сцвярджаць, што гэта натуральныя беларусы з пашпартамі, грамадзяне, якія сваё волевыяўленне выказалі. Таму правальнымі я іх не назову. Тое, што у падрыхтоўчым этапе былі хібы, так, яны былі, іх было шмат. Тое, што зроблены памылкі, так, і нават сёння одну памылку я абвесціла, таму што літаральна учора, я не ведаю, можа вы і не ведаеце, Зміцер, таму што у нас не транслявалася гэтая прэс-канферэнцыя, але вось зараз я яшчэ у вас абвешчу аб тым, што учора падчас размеркавання мандатаў ненаўмысна была дапушчана тэхнічная памылка, у выніку якой спісу наша справа быў нададзены адзін дадатковы бюлетень, на які яны не малі права. І мы знайшлі гэтую памылку увечары, знайшоў яе сакратар наш, указаў на гэтую памылку. Мы правялі абмеркаванне з выбарчай камісіі, і сёння раніцай у нас уже было гатовае рашэнне, і раніцай я абвесціла, выбачылася за гэтую памылку аб тым, што яна мела месца быць. І зараз у спісе наша справа 6 мандатаў, а ў спісе моладзевы наступ 1 дадатковы, то бок там зараз 8 мандатаў, і Александр Аўтушка-Сікорскі прайшоў каардынацыйную раду, чаго не было яшчэ учора. Вось, хто выйшаў з нашай справы? Елизавета Елизавета я могу просто зараз прозвішча сказаць, таму не буду казаць. Апошняя, хто ў іх была 7-й у спісе, вось яна не патрапіла, і гэта была такая тэхнічная памылка, таму што мы падлік рабілі праз Excel табельку, у якой былі забітыя формулы, і просто вось падчас, калі гэтая формула стваралася, была дапушчана памылка, якая прывяла вось да такога выніку. Можа, яны будуць яшчэ там якія, таму што вынікі пакуль не качатковыя, мы іх яшчэ там качаткова не зацвердзілі, але пакуль усё выглядае так, што прынамсі тая частка, што была зроблена Паўлам Ліберам ягонай камандай, то бок колькасць галасоў, наяўнасць іх і размеркавання па спісах, гэта дакладна 100% так. Усе астатнія спрэчныя моманты, яшчэ будзем разглядаць, калі яны з'явяцца. Пытанне, якое рыхтаваў вам я, але па-свойму яго сфармуляваў глядач пад нікам Самавар. Як вы патлумачыце вынікі ў сэнсе колькасці выбаршчыкаў? Што можна было зрабіць лепш? Якая колькасць галасоў была з Беларусі? Гэта таксама акурат да падрыхтоўкі, так, да этапу падрыхтоўкі. Канешне, колькасць невысокая, але яна рэалістычная, і менавіта так мы яе для сябе ацэньваем. Яна рэалістычная, мы можам зацвердзіць, прынамсі, што яны рэальныя, і гэта галасы. Пра колькасць галасоў з Беларусі мы нічога не можам сказаць, таму што наўмысна не давалі доступ беларусам з Беларусі галасаваць без выкарыстання VPN. Таму, калі беларусы галасавалі з Беларусі, яны маглі гэта здзейсніць выключна праз VPN. А VPN гэта, адпаведна, там Францыя, Нідерланды, Нямецчына. Тое, што у нас была наглядная інфаграфіка па краінах і па колькасці прагаласаваўшых з кожнай краіны. Беларусь там была белай плямай, ніякіх звестак няма, таму што гэта немагчыма атрымаць. Але мы мяркуем, што ў тых галасах, якія былі пададзены з Нідерландаў, Нямецчыны, Францыі, тое, што звычайна, калі там іншага ты не прадугледжваеш, там по умолчанию, что называется, там у наладах VPN стаіць, гэта там могуць быць закладзены галасы беларусаў з Беларусі, але неяк адтуль выцягнуць чыстыя лічбы, гэта немагчыма.
Ну і на завяршэнне ўвогуле як вы лічыце з пункту гледжання, ну я не ведаю, можа быть інфармацыйнасці, інфармавання пра гэтыя выбары, удзелу у агітацыі вот этой кампаніі, як тут спрацавала? Таму што з аднаго боку я чую прэтэнзіі ад шараговых выбаршчыкаў, умоўна кажучы, патэнцыйных выбаршчыкаў, якія кажуць, што а да мяне ніхто не звярнуўся. Мне ніхто, умоўна кажучы, у Facebook, там у Telegram сваю рэкламку не закінуў, не заклікаў мяне прагаласаваць. Я не ведаю, я не атрымліваў ніякай інфармацыі. З таго боку, я маю на увазе са спісаў, там прэтэнзія да СМІ, да журналістаў, вы тут не устроілі нам единый марафон і там суткі, 36 гадзінаў у суткі не вешчалі пра тое, какие тут хорошие у нас тут кандидаты, без координацыйнай рады вам не жыць і ідзіце ўсе галасуйце. Это вы все сволочи такие, нас тут, можно сказать, позбавили магчымасці показать, якая у нас вялікая электаральная падтрымка. То есть вот як вы оцениваете? Слухайте, я ўвогуле не люблю, калі людзі шукаюць вінаватых і каб гэты вінаваты быў хтосьці іншы, так, там СМІ, людзі там не такія, яшчэ штосьці. Канешне, нам усім бракавала часу і рэсурсаў, каб зрабіць гэтую кампанію такой, як яна павінна быць. Калі браць натуральны там электаральны працэс, то гэта велічэзныя рэсурсы. На рэкламу, на асвячэнне, на падрыхтоўку, гэта ўсё выстачае вельмі вялікіх рэсурсаў, якіх няма. Па-другое, што тычыцца інфармацыйных бурбалак, у якой кожны жыве, гэта такая прэтэнзія таксама, ведаеце, ну чалавек жыве ў сваёй інфармацыйнай бурбалкі, ну вось да яе гэтая рэклама не дайшла, да кагосьці можа там, ну нават заспамілі, што там чалавек адпісаўся, так, это ўсё так, но суадносна. У меня няма прэтэнзіяў да СМІ, я вам скажу, што мне падаецца, СМІ, ну, прынамсі, самыя папулярныя, ну, вось вы, Белсат, там, Зеркало, так, асвячалі гэтую кампанію адпаведна якаснай журналістыкі, адпаведна стандартах працы. І добрыя пісалі, і дрэнныя, казалі, як яно ёсць. У мяне няма прэтэнзіяў да СМІ, але што тычыцца увогуле агульнай падрыхтоўкі, у якую таксама ўваходзіць і вось гэты чыннік, пра які вы сказалі, ну, канешне, нам усім бракуе і рэсурсаў, і часу, і як мы узгадаем, як увогуле рыхтавалася гэтая кампанія ў апошні момант, і праз якія цяжкасці і перапоны яна праходзіла. І нават тое, што зараз постфактум прылятае там абразы, я не пагаджуся з абразамі і не пагаджуся з тымі, хто будзе ганьбіць і казаць, вы за вас там прагаласавалі 6,5 тысяч чалавек, ну такія вы там дэлегаты і дэпутаты. Я вам скажу, што маё асабістае стаўленне да кожнага чалавека, які спрычыніўся да гэтай кампаніі і пайшоў балатавацца, для мяне гэта героі. Гэта людзі, якія стварылі гістарычны прэцэдэнт. Гэта людзі, якія не пабаяліся рызыкнуць сваім іміджам, сваім імём, і нават, выбачайце, крымінальныя справы атрымаць у тым ліку. І тыя, хто грамчэй за ўсё іх крытыкуе і ўвогуле гэтую кампанію, гэтыя людзі, якія з вялікім пытаннічкам збяруць нават 6 тысяч, альбо там 500, альбо хто з гэтых спісаў набраў. Таму я не пагаджуся з гэтай ганьбай, і я вельмі удзячна ўсім, хто спрычыніўся да гэтага. Прэтэнзіі ад міжнародных назіральнікаў былі? Мы яшчэ не ведаем, потому што яны ж не выказваюць, яны назіраюць і задаюць пытанні. Мы прадастаўлялі ўсю інфармацыю, якую ад нас запытвалі. Сёння, вось прынамсі на прэс-канферэнцыі быў яшчэ раз чалавек. Яны сваю працу рабілі, якія вынікі будуць, яны гэта ўсё апублікуюць. І мы таксама іх апублікуем, якімі б яны не былі там прыемнымі ці непрыемнымі для нас. Таму цягам назірання яны нават і не маюць права рабіць заўваг. Яны назіраюць, яны збіраюць інфармацыю, а потым выдаюць вынік. Ну вось паглядзім, які ён будзе гэты вынік. Дзякуй вялікі. Ну што ж, камісія яшчэ будзе там прымаць нейкія там канчатковыя рашэнні, пісаць рэзалюцыі, справаздачы, паглядзім яшчэ справаздачы і што напішуць міжнародная камісія. Можа быць, хтосьці яшчэ захоча абскардзіць нейкае там рашэнне. Выбарчыя суб'екты таксама могуць напісаць свае рэзалюцыі, яны накіроўвалі назіральнікаў, і мы прасілі ад іх, каб яны нейкі фідбэк далі. Ну, таксама будзем удзячны за такі фідбэк. Ну што ж, першы блін, які б ён там не быў, як бы хто да яго не ставіўся, як да камяка ці як да добрай атрыманай згатаванай ежы, але ёсць, што далей будзе, залежыць ужо не ад спадарыні Алены і нават не ад мяне,
як бы хто не спадзяваўся, а тых каго абралі сябрамі коорднацыйнай рады, а мы будзем сачыць за тое што яны будуць рабіць. Дзякуй вялікай спадарыня Алена. Алена Прыходько, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь, жыве вечна.